Добрый дзень, слухачы і гледачы Еўрарадыё. Пры мікрафоне Тарас Тарналіцкі, і мы пачынаем абмяркоўваць грамадска-палітычныя падзеі, звязаныя з Беларусю. Сёння наш першы стрым і гаворка пойдзе пра вышэйшую адукацыю, а дакладней пра ўмовы паступлення ў польскі ВНУ для абітурыентаў з Беларусі. Адкажа на пытанне для нас Ліза Пракопчык, палітычная актывістка, праектная менеджерка і сяброўка КР каардынацыйнай рады ад фракцыі «Моладзевы блок». Ліза, вітаю. Вітання. Моладзевы наступ. Моладзевы наступ. Ну так, я вось думаў, там ці наступ, ці блок. Окей, буду ведаць, што наступ. Я перад тым, як мы пачнем, я толькі нагадаю, што гэты стрым і іншыя стрымы Еўрарадыё можна будзе паглядзець не толькі ў Ютубе, але і ў сваім тэлевізары праз спадарожнікавае тэлебачанне. Мы вяшчаем зараз праз стрымінгавую платформу «Беларусь Туморроу». Як настроіць стрым, калі у вас ёсць, напрыклад, талерка уласная, вы можете прачытаць у апісанні да гэтага відэа. А зараз мы можам уже пераходзіць да самой размовы. Я толькі хацеў бы акрэсліць кантэкст, што вось пасля адмены, то бок апошнія 3 гады прыкладна, ёсць праблемы паміж Беларусю і Польшай аб узаемным прызнанні дакументаў аб адукацыі. Вось там і прызнанне атэстатаў, атрыманне візаў таксама ёсць. Нібы як бы урад Польшы спрабуе гэтае пытанне вырашыць, але ёсць ўсё роўна пэўныя моманты, якія не вырашаюцца. Вось зараз у студзені быў прыняты новыя праўкі ў закон, па якім зменіцца, я так разумею, магчымасці для паступлення ў вузы, і іх якраз вось Ліза і прааналізавала. Я таму, Ліза, давай табе закіну такое пакуль агульнае пытанне. Як ты... Давай акрэслім, якія змены гэты дакумент, гэтыя вось папраўкі дакумент існуючы для замежнікаў прадугледжваюць для паступаючых у польскія вузы. Так, ёсць 4, напэўна, асноўныя змены. Гэта як бы тое, з чым, і самае галоўнае, тое, з чым у гэтым годзе сустракаліся шмат якія праблемы, гэта з настрыфікацыяй дакументаў. У законапраекце як бы гэтая працэдура разводзіцца на 2 асобныя працэдуры. То бок патрэбна ўсё яшчэ будзе настрыфікацыя асобна дакументаў, і асобна патрэбна будзе праходзіць працэдуру для пацвярджэння права на прадаўжэнне ці атрыманне вышэйшай адукацыі на тэрыторыі Польшчы. Прычым такую, не ведаю, з такой паслугі могуць скарыстаць не толькі іншаземцы, але нават тыя, хто вучыліся, грамадзяне Польшчы, якія вучыліся, напрыклад, за мяжой і маюць замежныя дакументы, ім хутчэй за ўсё таксама гэта будзе праходзіць працэдуру. Вось, ёсць як бы добрыя плюс-мінус змены, напрыклад, візы з паметкай студэнт будуць там хутчэй выдавацца, таму што будуць ісці па прыярытэтнай чарзе, але універсітэты мусяць цяпер весці асобную базу іншаземцаў, і як бы за невыкананне гэтага універсітэтам пагражаюць штрафамі. Таксама міністр унутраных спраў можа забараняць універсітэтам прадоўжваць дзейнасць ці новыя праграмы нейкія ўводзіць, калі ва ўніверсітэце вучыцца больш за 50%. Тое самае, больш за 50% іншаземцаў. Больш за тое, як бы, трэба будзе чакаць, пака гэтая лічба неяк выраўніцца да гэтага моманту, калі будзе 50%. Прычым у гэтым самім законапраекце яшчэ добра распісана як мінімум там 5 універсітэтаў, якіх неяк вельмі высокія лічбы гэтых паказнікаў. Там сапраўды некаторых універсітэтаў на момант сённяшні 24-25 навучальны год у іх вучыцца 80, 90, 50, 60% іншаземцаў. І што гэты універсітэты як бы будуць рабіць, не вельмі зразумела. Вось, ну і дадаткова да гэтай працэдуры атрымання
права на атрыманне вышэйшай адукацыі на тэрыторыі Польшчы. Каб гэта ўсё зрабіць, у НАВА, у Нацыянальнай агенцыі акадэмічнага абмену, будуць рабіць асобную агенцыю, якая будзе займацца быццам бы гэтымі пытаннямі. Прычым законапраект яшчэ не прыняты, агенцыя яшчэ не створана, але плануецца, што яна будзе прынята прыкладна да ліпеня гэты законапраект, і з ліпеня яна ўжо будзе стварацца і ўжо будзе працаваць. Я яшчэ раз нагадаю, што мы зараз размаўляем з Лізай Пракопчык, палітычнай актывісткай. Мы абмяркоўваем змяненне у польскае заканадаўства аб паступленні ў тым ліку для беларускіх абітурыентаў. Я нагадваю нашим гледачам, калі вам бяспечна, вы можете шарыць гэтае відэа альбо пісаць каментары пад стрымам. Я паспрабую штосьці самае цікавае пытанне задаць Лізе, а таксама прапаную нас падтрымаць фінансава. У нас таксама ёсць усё ў апісанні да гэтага відэа. Вось, а зараз працягнем. Я хацеў бы, Ліза, у цябе запытацца тады, што, як ты бачыш зараз сітуацыю з выдачай студэнцкіх візаў, то бок візаў для студэнтаў, тому што ў мінулым годзе таксама з гэтым былі праблемы, мы таксама на Еўрарадыё пра гэта пісалі. Нібы візы выдаваліся, але вось там па дадзеных Белсата прыкладна 1 з 3 адмаўлялася. То бок, як зараз сітуацыя, як ты гэта бачыш, ці трэба разлічваць на нейкія праблемы ў гэтым годзе для беларускіх студэнтаў? Я не думаю, што гэта будуць праблемы, але зараз мы просто ўжо будзем ведаць, хоць бы там, што будзе патрабавацца, то гэта ўжо не будзе так праблемна, я думаю, для шмат каго. Таму што ў папярэднім годзе шмат праблемаў выклікала менавіта тое, што гэта сталася за адзін дзень. Літаральна, то бок адзін набор, адны людзі, якія паступілі ў гэтым годзе, нехта раней падаўся на візу і атрымаў візу без праблемаў, без пытанняў, нехта пазней і ўжо пачаліся пытанні. Мы думаю, што шмат для каго гэта не будзе праблемай, але тыя патрабаванні, наколькі я разумею, з настрыфікацыі і асабліва з сертыфікатамі моўнымі, яны застаюцца, яны іх таксама ўносяць у заканадаўства афіцыйна, што ўвогуле для паступлення ў універсітэт трэба будзе гэта ўсё пацвярджаць у любым выпадку. Таксама, наколькі я разумею, зараз вырашана пытанне больш-менш з пацвярджэннем атэстата аб сярэдняй і вышэйшай адукацыі. Сыходзячы з гэтых з новага дакументу, з тых яшчэ не прынятых пакуль рашэнняў, як гэта будзе працаваць? Умоўна, я просто разумею, як гэта працуе звычайна ў Польшчы, то бок у адным вузе тебе могуць сказаць, што окей, все як у заканадаўстве, а ў іншым могуць сказаць, што не, мы так не можам прыняць ваш атэстат. Што ты можаш наконт гэтага распавесці? Па-першае, тут хутчэй нават залежыць не ад універсітэта, а ад кураторыума асвяты, не ведаю, гэта як аддзел адукацыі у райвыканкаме, не ведаю. Вось, яны у розных ваеводствах розныя і чамусьці трошкі розных правілаў прытрымліваюцца ва ўсім гэтым працэсе. Ёсць, больш лаяльныя і менш лаяльныя кураторыумы, больш за ўсё пытанняў з Варшавай і па сённяшні дзень, таму што, напрыклад, усе тыя, хто на міжнароднай ахове, ўсё роўна мусяць праходзіць гэты працэс настрыфікацыі ў Варшаве, і атрымліваецца, што людзі, якія ўвогуле могуць не мець ніякіх дакументаў і нават па заканадаўстве польскім, ім гэта дазволена не праходзіць нейкія там тэставанні ў Беларусі і пацвярджаць іх у Польшчы, яны не могуць гэтага зрабіць, таму што ў Варшаве самая жорсткая з гэтым праблема. Вось, але так, ёсць іншы шлях, ёсць шлях прашэння рэктару універсітэта аб тым, каб цябе прынялі проста в універсітэт на тых умовах, якія ёсць, альбо правялі нейкае дадатковае тэставанне, напрыклад, ведаў, валоданне мовай, што загодна яшчэ. Польскія універсітэты валодаюць гэтай аўтаноміяй і, па суці, могуць ёй карыстацца, але карыстаюцца не вельмі часта.
але можа іх як бы ніхто об гэтым не просіць, але мне падаецца, што прасілі, і дзе прасілі, падаецца, шлі насустрач. Таксама вось ты у сваёй прамове пра гэта казала наконт патрабаванняў аб прызнанні вынікаў ЦТ. Таму што мы таксама вось пісалі, я пісаў дакладна пра гэта, быў выпадак, што некалькі нават студэнтаў траплялі на тое, што ад іх патрабавалі вынікаў ЦТ, каб яны паказалі перад паступленнем і працягам адукацыі у Польшы. Але як бы яны, у іх гэтага сертыфіката не было, у Беларусі яны не маглі прыехаць і здаць гэты іспыт. Была магчымасць атрымаць вось гэта пасведчанне праз матуру, гэта такі экзамен, фактычна аналаг тэсціравання толькі ў Польшчы. Але не паўсюль гэта працавала. Як вось зараз з гэтым, ці будуць праблемы ў гэтым напрамку, ці больш-менш зразумелы як бы прынцып пацвярджэння вось менавіта вынікаў ЦТ, ці ён будзе патрэбны? Ну, пакуль не вельмі насамрэч гэта зразумела, таму што ўсё, што мы ведаем з гэтага законапраекта, што як бы НАВА будзе ацэньваць узровень як бы адукацыі і даваць ці не даваць вось гэтае права на падаўжэнне адукацыі, але пакуль ніякай як бы працэдуры, як гэта будзе рабіцца, няма. Ну і да таго ж універсітэты будуць павінны рабіць нейкія ўнутраныя іспыты, таму я думаю, як бы што сітуацыя гэта неяк будзе выроўнівацца і не будзе ўжо такой мітусні, можа быць, вось менавіта з беларускімі паперкамі, можа прыйдзецца панасіцца з польскімі. Я тады яшчэ, можа, агулам запытаюся, ці як табе падаецца, вось калі параўноўваць 2024 год навучальны і 2025, як зменіцца, напэўна, працэдура падачы дакументаў у польскі ВНУ, на што ты можаш так скарэктаваць увагу абітурыентаў, які, напрыклад, ці бацькоў, абітурыентаў, якія нас будуць слухаць, на што трэба звярнуць увагу, каб умоўна не трапіць у прасак у такой сітуацыі? Ну, па-першае, я параю запісацца на бліжэйшы дзяржаўны іспыт па валоданню польскай мовай, таму што, хутчэй за ўсё, гэта будзе вельмі моцна патрэбна, без яго як бы ніяк не атрымаецца паступіць. Калі ёсць магчымасць, таму што, я так разумею, апостылі больш не ставяцца, але калі яны стаяць недзе, трэба ўсё сабраць як бы адну кучу, каб гэтыя апостылі былі сабраныя. Ну і паспрабаваць як бы як мага хутчэй зрабіць хоць нейкую візу, можа нават турыстычную, каб потым як бы не стаяць у гэтых чэргах, як бы не чакаць, ці дадуць, ці не дадуць візу, таму што пакуль яшчэ не вельмі зразумела ўсё роўна з гэтымі студэнцкімі візамі, што калі што можна было прыехаць і адразу падацца, напрыклад, на карту пабыта у Польшчы і як бы не чакаць гэтай візы. Вось. Добра, я таксама вось, калі ты уже закранула пытанне візаў, мы пачыналі з гэтага, але я яшчэ хацеў бы удакладніць, што зараз наконт магчымасці працаваць па студэнцкай візе ў Польшчы, ці гэта магчыма, таму што якраз адзін з такіх элементаў скандала, звязаных з атрыманнем візаў, які распачаўся ў мінулым годзе з прыходам новага польскага ўрада, быў звязаны тым, што студэнты, у першую чаргу, з афрыканскіх краін, азіяцкіх краін, ну і у тым ліку з усходняй Еўропы, яны прыязджалі, атрымлівалі студэнцкую візу, але пры гэтым не вучыліся, нават не правучыліся аднаго семестра, адразу пачыналі працаваць. Ну, то бок, выкарыстоўвалі яе як візу для працы. Ці ёсць у цябе разуменне, як будуць вось зараз за гэтым сачыць, ці будуць падробна гэта адсочваць, і ці можна, калі ты вучышся па студэнцкай візе, паралельна працаваць? Як, можа, у вас ёсць досвед тых людзей, якія у мінулым годзе спрабаваў так рабіць? Ну так, пакуль можна як бы афіцыйна працаваць,
прычым у Польшы ж ёсць гэтыя налогавыя льготы для тых, хто да 26 год, і як бы гэтым все актыўна карысталіся. Так як бы ты працуеш, плаціш менш падаткаў і жывеш трошки лепш. Вось, можна было працаваць да паловы дня, як бы там 20 гадзін на тыдзень. Вось, пакуль як бы ходзяць размовы, што могуць таксама забараніць студэнтам працаваць і па гэтым законапраекце, але пакуль такога як бы не было бачна. Там адзінае, што краналася, што ніякія іншаземцы без як бы рэгістрацыі камерцыйнай дзейнасці не змогуць як бы весці справы, калі ты там не працуеш па нейкай умове зліцэння, напрыклад, так. Ну, карацей, як бы пакуль можна працаваць, але я думаю, што як бы тут яны трошки на апераджэнне працуюць, у тым сэнсе, што яны так моцна закручваюць гайкі для паступлення ў польскі універсітэт, што ўжо як бы не будзе такога наплыву, напэўна, студэнтаў, якія як бы будуць проста прыязджаць працаваць, таму што сапраўды як бы і паступіць ва універсітэт будзе нашмат цяжэй. Ты там не можаш ужо онлайн падаць дакументы, як бы тебе прыйдзецца прыехаць, здаць іспыты і паказаць, што ты там валодаеш прадметамі, валодаеш польскай мовай, калі ты вучышся на польскай ці ангельскай, там валодаеш ангельскай мовай. Гэта будзе все трошки цяжэй. Ну і могу сказаць, што як бы студэнтам жыць не працуючы, гэта даволі цяжка, ну як бы ў Польшчы, асабліва калі ты прыязджаеш з Беларусі. Як бы, ну, але, канешне, можна, напэўна, будзе атрымаць нейкі дазвол на працу, але мне падаецца, што ўсе гэтыя ўжо ўжо так напружаны усімі гэтымі дазволамі, картамі пабыту і гэтак далей, што ну, ты хутчэй з голаду памрэш, чым атрымаеш гэты дазвол на працу. Я хацеў яшчэ тады запытацца наконт адукацыйных устаноў польскіх. Мы таксама гэтага краналіся, але можа дадаткова трэба падкрэсліць, паколькі гэтыя змяненні ў заканадаўстве яшчэ не прынятыя, але як можна чакаць ад адукацыйных установаў, ад ВНУ, як яны будуць рэагаваць на гэтыя правілы, то бок яны адразу умоўна іх прымаюць, ці як бы могуць арыентавацца на стары, на тыя правілы, якія існавалі раней. Ну, то бок наколькі хутка адбываецца гэты пераход, каб не атрымалася так, што там вы разлічваеце, што ўсё будзе па законе, а там як бы людзі ці чыноўнікі, якія там сядзяць і прымаюць у вас дакументы, яны кажуць, ну, мы нешта не ведаем пра гэта нічога. Як увогуле тады паводзіць сябе ў гэтай сітуацыі, каб таксама там не паспець у час падаць дакументы. Тады вось так. Ну, вось, як бы можа так стацца, таму што яны зноў, як бы гэта, я так разумею, летам паспрабуюць прыняць гэтыя змены, то бок, як бы там будзе ўжо незразумела канец аднаго навучальнага году, як бы пачатак іншага навучальнага году, можа быць пэўная блутаніна. У самім законапраекце там як бы прапісаны некаторыя як бы срокі, так, калі што пачынае уступаць у дзеянне. Як бы, напрыклад, дакументы настрыфікацыі, якія былі зроблены як бы да прыняцця гэтага законапраекту, як бы будуць яшчэ там 2 гады, падаецца, лічыцца як бы нармальнымі для як бы паступлення ці пацвярджэння адукацыі, ці атрымання права на гэтую адукацыю. Таму як бы з гэтым ўсё мусіць быць нармальна, калі гэта зроблена, напрыклад, у гэтым годзе. Але, канешне, абяцаць нічога нельга. Адзінае, што як бы ў самім гэтым законапраекце ёсць такая арганізацыя, канферэнцыя рэктароў польскіх універсітэтаў, як бы яны тут хутчэй на нашым боку, так, таму што да іх прыязджалі замежныя студэнты, якія пераважна вучыліся як бы за свае кошты, рабілі нейкі як бы унёсак у тое, каб універсітэт развіваўся, і заўсёды як бы такая была палітыка Еўрасаюза, таго ж балонскага працэсу, што мусіць быць як бы пэўная такая акадэмічная мабільнасць, і падаецца, універсітэты як бы з гэтым спраўляліся, і універсітэты гэтага прагнулі. І зараз як бы канферэнцыя рэктараў менавіта гэта і адстойвае, што
як бы нават калі не хапае кадраў ва ўніверсітэце, не тое, каб казаць пра студэнтаў, так, просто нейкага выкладчыка, даследчыка, хочацца неяк прывабіць ва ўніверсітэт, гэта ўжо зрабіць будзе вельмі цяжка, таму што яму таксама там будзе патрэбна прайсці шмат колаў пацвярджэнняў сваёй адукацыі, каб проста выкладаць ва ўніверсітэце ці нешта даследаваць. Таму ёсць пэўная надзея, як бы, што вось у рамках гэтай універсітэцкай аўтаноміі універсітэты ўсё ж такі пэўны час будуць працаваць як бы трошкі ў лагодным рэжыме, ці ўвогуле як бы трошкі паспусцяць прымяненне гэтага закона, але пакуль так, гэта толькі надзея. Вось тут чытачы і гледачы і слухачы нашага стрыму пытаюцца ў каментарах да стрыму пытанне пра мову вось гучыць, ці маюцца нейкія магчымасці вывучаць мову польскую, я так разумею, найперш пры навучальнай установе. Так, я так разумею, што гэта тычыцца ВНУ, но я так разумею, што ўсё роўна нельга паступаць, калі ты не ведаеш польскай мовы, але калі дадаткова паляпшаць навыкі яе выкарыстання, ці ёсць нейкія, можа, праграмы ты магла б, Ліза, параіць гледачам? Ну, праграм зараз ужо такіх як бы адкрытых няма. Вось, адзінае, што так, в кожным універсітэце, амаль у кожным як бы вялікім універсітэце ёсць нейкая хоць бы маленькая кафедра філалогіі, дзе ёсць выкладчыкі польскай мовы. І я, напрыклад, зараз жыву ў Познані, тут просто даволі вялікі універсітэт, і тут як бы для іншаземцаў абавязкова праводзяцца курсы польскай мовы, нават калі яны як бы ўжо нешта здалі і атрымалі сертыфікат, там яны ходзяць і здаюць польскую мову, і нават там на магістратуры тебе патрэбна там яшчэ на вышэй, на C1 здаць. Вось. Просто што зараз гэта як бы патрабуецца не для паступлення на магістратуру, так, але для таго, каб як бы увогуле скончыць, атрымаць дыплом, тебе трэба мець сертыфікат C1. Тут таму просто раю звярнуцца да кафедры універсітэтаў і запісацца на дадатковы курс польскай мовы. Тут таксама чытач пад нікам Максім пытаецца таксама наконт візаў, але ўжо не для студэнтаў, а для падлеткаў, які едуць у Польшу ў ліцэі. Ці ёсць нейкая асаблівасць менавіта ў гэтым напрамку выключна для падлеткаў? Ці няма? Ну, у самім законапраекце я не памятаю, каб там увогуле як бы краналася нешта школьнага, школьнай адукацыі. Таму, напэўна, як было, так і засталося. Я не ўпэўнена, што гэта ўвогуле маецца студэнт на ўвазе, то бок гэта ж нейкі школьнік. Ну так, школьнік. Я дакладна не могу сказаць, ці ёсць увогуле такі тып візы, просто, напэўна, нейкія адукацыйныя мэты. Вось. Але нічога не змяняецца, таму як было, так і застаецца. Тады, можа быць, мы можам паразмаўляць пра тое, што могуць зрабіць беларускія абітурыенты, каб падвысіць свае шансы на паступленне. Можа, ты можаш нешта параіць ім, што трэба зрабіць, можа, нейкі такі маленькі гайдлайн, там пару парадаў. Ну, калі ёсць магчымасць атрымаць нострыфікацыю ў гэтым годзе, не чакаць, пакуль будуць прынятыя гэтыя ўсе дакументы, лепей гэта зараз зрабіць, калі ўжо плюс-мінус зразумелая працэдура. І так, здаць польскую мову. Таксама можна трошкі раней, пакуль, можа, чэргаў такіх няма, і запісацца прасцей на гэта ўсё. Ну і не здавацца, і калі што, не ведаю, не хвалявацца, пісаць да мяне, да моладзевага наступу, альбо проста звяртацца да рэктароў напрамкі універсітэту, тому што, ну, насамрэч, збольшага рэктарат універсітэтаў як бы ведаюць пра ўсю гэтую сітуацыю, ім таксама не падабаецца тое, што адбываецца, як бы яны могуць даволі лагодна падысці да ўсёй сітуацыі агулам, тому проста не трэба як бы хвалявацца і не баяцца звярнуцца за дапамогай. У меня зараз будзе пытанне наконт беларускіх вузаў. Вось у мінулым годзе публікаваўся новы
спіс там такі глобальны вебаметрикс, які тычацца, ну там ён такі сам па сабе глобальны, і у ім прысутнічаюць беларускія вузы, але яны ўжо апошні, напрыклад, 5 год губляюць свае пазіцыі вельмі моцна, і гэта тычыцца і БДУ, і БНТУ, БДУ-іра, медыцынскага універсітэта. Як на твой погляд, ці ёсць сэнс зараз арыентавацца на вучобу менавіта ў беларускіх вузах, ці варта разлічваць, што там можна атрымаць якасную адукацыю там у напрамках і медыцыны, і праграмавання, вось самых запатрабаваных такіх напрамках, і маркетынгу можам, ці варта ўсё ж такі спрабаваць паступаць у там вузы альбо России, альбо Евросоюза, там Литва, Польша. Что ты можешь параіць у гэтым пытанні? Ну так, я бачыла гэты рэйтынг, што як бы заўсёды падаюць ніжэй і ніжэй нават нейкія топавыя беларускія універсітэты. Але падаецца, як бы, што па некаторых напрамках быццам бы ўсё окей, асабліва калі ты можаш фільтраваць узровень палітадукацыі, так, палітпрапаганду ўвогуле. Вось, гэта тады як бы абсалютна нармальна вучыцца. Некаторыя спецыяльнасці, я вось вучылася ў лінгвістычным універсітэце. І, канешне, гэта трошкі было падобна на тэхнікум у нейкім сэнсе, што ты проста як бы вучыш мову, і час ад часу ці ёсць нейкія такія прадметы, якія адгалінваюцца ад моўнай тэматыкі, але як бы агулам ты вучыш мову, як бы на гэтым усё. Як бы што трэба разумець, што ў Польшы ці ў Еўразвязе агулам трошкі больш усё-такі такі шырокі падыход да адукацыі. Ты не проста вучыш нейкі прадмет, там маркетинг, мову, хімію. Ты вучыш як бы час ад часу некаторыя вельмі базавыя рэчы. Часам гэта базавыя гуманітарныя нейкія рэчы, там пра філасофію, пра гісторыю, альбо базавыя, не ведаю, рэчы для тэхнікі, не ведаю, гісторыя фізікі, нешта такое, так, ніколі не вучылася на такіх спецыяльнасцях. Вось, падаецца, што як бы у беларускіх універсітэтах гэтага не хапае, і як бы можа быць час ад часу гэта замінае людзям станавіцца там добрымі спецыялістамі. Але, ну, падаецца, што як бы Беларусь за паследнія там 10-15 гадоў ну, развівалася неяк навука, з'яўляліся нейкія зоркі, пісаліся навуковыя працы. У нас нават, як гэта, конечно, не дзякуючы як бы Беларусі, але у нас нават быў як бы Нобелеўскі лаўрэат, не такая частая справа. Таму падаецца, канешне, што ў Беларусі не тое, каб нават з адукацыяй праблема, з наступствамі адукацыі ёсць праблема, з там, тым жа размеркаваннем, з эканамічнай сітуацыяй агулам, з палітычнай сітуацыяй агулам. І мне падаецца, што нават калі людзі як бы вырашаюць з'ехаць з Беларусі там, у такім раннім узросце 18-20 гадоў, яны з'язджаюць не ад беларускай адукацыі, яны як бы з'язджаюць ад наступстваў гэтай адукацыі, каб потым не адпрацоўваць, каб потым не шукаць працу хоць бы за $300, каб потым не думаць, як бы, дзе ўзяць жытло, дзе ўзяць ежу і гэтак далей. У меня яшчэ пытанне наконт магчымага увядзення рэжымам абмежаванняў датычна прызнання замежных дыпломаў ужо для выпускнікоў замежных вузаў. Пра гэта пісалі таксама ў мінулым годзе і як бы прадстаўнікі там ураду, беларускага ўраду. Яны казалі, што вось гэта такая папулярызацыя беларускай адукацыі, што вось не трэба вучыцца ў польскіх вузах, там ідці у вузах несяброўскіх краін, тому што яны не будуць прымацца і будуць ставіцца абмежаванні для працаўладкавання такіх людзей. Як табе падаецца, ці варта разлічваць, што рэжым пойдзе на такі крок і будзе абмяжоўваць магчымасць вяртання такіх людзей, ну, выпускнікоў гэтай моладзі назад у Беларусь пасля ўжо сканчэння адукацыі? Што ты можаш сказаць?
Ну, как бы цікава, я заўсёды так, я ўжо давно пра гэта думала, але як бы мы ж ведаем, што не ведаю выпускнікоў таго ж ЕГГУ як бы зараз сярод там прыхільнікаў Лукашэнкі ёсць ну як мінімум некалькі, што іхняя адукацыя таксама не будзе прызнавацца. Тут вось ну як бы так, мне падаецца, што яны як бы гэтага не зробяць, ну і праз гэта і па-другое, як бы калі ты працуеш у нейкай прыватнай фірме, напрыклад, так, не на дзяржзаводзе, ну, як бы у цябе спросяць, якая у цябе вышэйшая адукацыя, ты можаш сказаць такая-то, такая, ты можаш нават паказаць дыплом, і нават калі яны не будуць прызнавацца ў Беларусі, ну, напішуць табе, што ты не скончыў як бы вышэйшую адукацыю і што, як бы, але ну, яны ж ведаюць, што ты скончыў там добры універсітэт, недзе там, не ведаю, у Лондоне, і будзеш ім ставіць бізнес-працэс. Ніякай праблемы ў гэтым, мне падаецца, асабліва з прыватным бізнесам няма. Так, калі некаму захочацца папрацаваць на Белазе, можа і могуць узнікнуць пытанні, але мне падаецца, што і нават і тут як бы можа праказаць. Я тады яшчэ запытаю, калі вярнуцца да нашай асноўнай тэмы увядзення новых зменаў у заканадаўства для замежнікаў і для абітурыентаў, тым ліку. Як вось, ці можна зараз загадзя падрыхтавацца да вось гэтых дадатковых патрабаванняў універсітэтаў польскіх? Як табе падаецца, што трэба зрабіць, можа зараз загадзя ўжо вось ну яшчэ як бы не пачалася вось гэтая гонка для абітурыентаў і для студэнтаў для паступлення там у аспірантуру і магістратуры, але як бы можна ўжо нешта рабіць, каб потым не трэба было, не балела галава, што не паспяваеш там падрыхтаваць нейкія дакументы ці сабраць ну, карацей, падрыхтавацца вось да паступлення ў вуз альбо ў ліцэй, вось што зараз можна ўжо рабіць менавіта зараз? Как бы нічога асаблівага. Тут як бы як пытанне з любым з'ездам у іншую краіну, як бы чым больш дакументаў ты сабе бярэш і чым больш на іх пацвярджэнняў, што гэта сапраўдныя дакументы, тым лепей. Тому як бы нічога нового не прыйдзе зрабіць. Даць польскую мову, калі атрымаецца прайсці нострыфікацыю зараз, прайсці нострыфікацыю зараз, калі не, ну, пачакаць як бы і паступаць ужо на тых умовах, якія будуць. Добра, Ліза, ну тады я думаю, што мы добра паразмаўлялі і гэта ну так, я думаю, што больш дадатковых не будзе пытанняў. Дзякуй вялікі, Ліза, за размову. Я зараз нагадаю, што мы размаўлялі з Лізай Пракопчык, палітычнай актывісткай і прадстаўніцай фракцыі «Моладзевы наступ», координацыйнай рады третьего склікання. І нагадаю гледачам Еўрарадыё, што мы працягнем зараз весці стрымы. У нас наперадзе вось размова з Розай Турарбекавай пра палітычныя пытанні. Не пераключайцеся, будзем на сувязі. Пры мікрафоне быў Тарас Тарналіцкі. Ліза, да сустрэчы. А гледачы да новых падключэнняў, новых стрымоў. Пакуль.